Якія вы ведаеце добрыя калядныя фільмы? Калі шчыра, я вельмі мала. Мой любімы менавіта калядны «Крамка за рагом» 1940 года, пра які я дазнаўся з кніжкі Жыжыка. Але калі адкінуць класіку, бальшыня калядных фільмаў для мяне выглядае як амаль аднолькавы крынжовы кіч. Ці кічовы крінж. Карацей, выключэнне фільмы, дзе каляды, калі і ёсць, то фонам, як у Гары Потары, Сэрцы, Акіры Курасавы, Каставэй ці амерыканскім псіхапаце. Але я спрабую знайсці фільм, які б мог пераглядаць кожныя каляды, калі адзін дома ўжо надакучыў, а да іроніі лёсу я, дай бог, ніколі не апушчуся. І калі ў гэтым годзе я дазнаўся пра выхад «Дарагога Санты», я падумаў, можа быць, гэта яно. Задума фільма сапраўды крутая і смешная. Хлапчук-дыслексік перад калядамі піша ліст Санце, але блытае пару літар месцамі і замест стандартнага «сэнта» падпісвае ліст як «сэйтан». Але ў рэальнасці ўсё крыху не так. Вось гэты хлопчык — галоўны герой фільма, і завуць яго Ліям. Ліям — дыслексік, і агулам ціхі хлапчук, у якога амаль няма сяброў. Бацька лічыць яго лашком, а маці гіперапякае, бо пэўны час таму малы перажыў нешта жахлівае, што яго, пэўна, траўмавала. Крыху потым мы дазнаемся, што гэтым жахлівым была смерць яго брата. Праз яе сям'я нядаўна пераехала ў іншы горад. Але хлапчук не такі лашок, якім яго лічаць бацькі. Нават сам малы не ведае, што з гэтым рабіць. Бацькі лічаць, што ён занадта чмошны, каб завесці сяброў, таму свайго адзінага сябра ён ім прадстаўляе як хворага на рак. Маўляў, гэта адзіная рэалістычная для бацькоў прычына сябраваць з ім. Таксама ў малога ўжо ёсць крашыха, аднакласніца Эма, мілая дзяўчынка, якая змагаецца за ўсё добрае і супраць усяго благога, а таксама адзіная аднакласніца, якая не смяецца з Ліяма праз дыслексію. А яшчэ хлопчык цалкам разумее, што ніякага Санты не існуе, але піша яму ліст, бо лічыць, што парадуе гэтым матулю. Але так, праз дыслексію ён адрасуе ліст не Санце, а сатане. Цяжкі дзень у школе падыходзіць да канца, і хлопчык кладзецца спаць, як раптам у яго пакоі з'яўляецца Джек Блэк. Ён сапраўднае ўпрыгожванне фільма, самае лепшае, што ў ім ёсць. Дык вось, Джек Блэк кажа малому, што дужа ўсцешаны, што той даслаў яму ліст, бо ад дзяцей атрымлівае іх вельмі мала. Малы ўсё не можа зразумець, што перад ім сатана, і нягледзячы на знешнасць і дзіўныя паводзіны, звяртаецца да яго як да Санты. Джек Блэк разумее, што адбылося, але вырашае падыграць. Ён прапаноўвае Ліяму загадаць 3 жаданні. Першае і пакуль адзінае жаданне хлопчука, каб крашыха дала яму шанец. Бада-бім, бада-бум, і на наступны дзень гэта і адбываецца. Маленькі сатана з'яўляецца ў клетцы для хамячка, што стаіць у класе Ліяма, і кажа яму падысці да дзяўчыны ды паспрабаваць запрасіць куды-небудзь. Малы вагаецца, але паддаецца на словы Джека Блэка, ды падыходзіць да Эмы. Неяк размова заходзіць пра канцэрт рэпера Пост Малоуна, і Ліям запрашае на яго дзяўчыну. Тая згаджаецца, а сатана нават дастае малому віп-квіткі. Хлапчук у такім захапленні, што расказвае пра ўсё маці і ракахвораму сябру. Маці, вядома, здаецца, што сынок проста крыху дурненькі, бо ў яго ўзросце ў Санту ўжо не вераць, тым больш не расказваюць, як сустракаліся з ім у рэальным жыцці. А вось сябар заўважае абдрукоўку на канверце. Цяпер малы нарэшце разумее, што яму дапамагае не Санта, а сатана. Малы ў шоку з такога развіцця падзей і спрабуе адмовіцца ад пякельнай дапамогі, на што сатана спрабуе запэўніць яго не адмаўляцца і тлумачыць, як яна працуе. Сатана дае табе 3 жаданні. Загадаеш усе 3, страціш душу. Ліям пытае, ці можна спыніцца на адным ці 2, і Джек Блэк адказвае: «Можна, але ты не спынішся. Ніхто не спыняецца». Малы ідзе дадому, дзе яго чакаюць бацькі з псіхатэрапеўтам, і якога яны выклікалі, каб пагаварыў з іх сынам і вызначыў, ці ўсё з ім нармальна наогул. Пасля няёмкай размовы малому дапамагаюць сысці сябар з сатаной. Усе разам яны едуць на канцэрт. Ужо на ўваходзе іх сустракае сам Пост Малоун і кажа, што Ліям круты хлапчук і моцна яго натхняе. Малы нічога не разумее, але сатана тлумачыць, што гэта ягоны ўплыў. Калі канцэрт пачынаецца, рэпер паміж трэкамі выказвае рэспект хлопчыку і выклікае яго на сцэну. Малы вагаецца, бо не ўмее ні танчыць, ні чытаць рэп, але сатана кажа, што дапаможа, і ўсё будзе нармальна. Хлапчук кажа ў мікрафон, што наступная песня прысвячаецца яго крашысе Эме. Вось ужо хлопец танчыць на сцэне, да яго далучаецца Эма, а ў канцы песні яна нават цалуе яго ў шчаку. Ракахвораму
сябруку тым часам не дужа весела. Ён пачуваецца пакінутым, а калі дзяўчынка, да якой ён спрабуе клеіцца, яшчэ і адмаўляе яму праз крывыя зубы, ён зусім расстройваецца і ідзе дадому. Вярнуўшыся дадому, Ліам тэлефануе сябру і абмяркоўвае з ім, як жа кайфова было на канцэрце. Дазнаўшыся, што сябар сышоў праз зубы, ён вырашае, што наступнае, што ён пажадае ў сатаны, будзе выраўняць яму гэтыя самыя зубы. Таксама ён запрашае сябра пайсці разам з ім і яго крашыхай на карнавал. Тэлефонную размову з абмеркаваннем канцэрта і сустрэч з сантам сатаной падслухоўваюць бацькі малога і разумеюць, што ён злавіў шызу, а значыць, яму трэба дапамога прафесіянала. Калі дзеці сапраўды сустракаюцца на карнавале, бацькі выцягваюць Ліама і вядуць да доктара. Але медсястра ў клініцы пазнае малога і расказвае бацькам, які іх сын быў круты на канцэрце Пост Малоуна. Бацькі яе прымаюць за шызічку, але яна знаходзіць відэа з канцэрта і паказвае ім. Бацькі Ліама разумеюць, што ён усё-такі не зусім лох. З'яўляецца сатана і пачынае паказваць малому, як яго сябар добра бавіць час з яго крашыхай, спадзяючыся, што той праз рэўнасць загадае трэцяе жаданне і аддасць сваю душу, але малы адмаўляецца. Сатана ў адказ кажа, што калі ён раптам перадумае, то заўжды можа знайсці яго ў мясцовым матэле у нумары 666. Ужо дома Ліам, раззлаваны на бацькоў, зачыняецца ў сваім пакоі, але чуе, як у іншай частцы дома тыя сруцца. Баючыся, што яны вырашылі развесціся, малы цішком збягае з дома і бяжыць да сатаны. Хлопчык загадвае трэцяе жаданне, каб яго бацькі кахалі адно аднаго і заўжды былі разам. Сатана пагаджаецца, але кажа, што не забярэ душу малога, пакуль той не памрэ ад натуральных прычын. А пакуль ён раіць малому жыць па кайфе і забіць на ўсё на свеце. Маўляў, усё адно душу ты згубіў, дык нашто старацца быць добранькім. Малы пачынае следаваць гэтай парадзе і ставіць на месца свайго штодзённага задзіру, а таксама нават прэтэнцыёзнага настаўніка, які амаль на кожным уроку з яго жартуе. І хоць спынення цярпільства малога можа падацца нечым добрым, Эме так не здаецца. Крашыха называе малога злым і грубым і больш не хоча быць ім. Тым часам нам паказваюць пекла і сатану, які аказваецца зусім не сатана, а дробны чорт, якога сапраўдны Люцыфер адчытвае за праёб з Ліамам. Маўляў, Джек Блэк настолькі чмошны чорт, што нават у такога малога не смог забраць душу. Справа ў тым, што жаданні малога былі недастаткова эгаістычнымі, каб ягоную душу можна было аддаць сапраўднаму сатане. У выніку яго выганяюць з пекла, але перад гэтым даюць гадзіну на развітанне з малым. Сустрэўшы Ліама, Джек Блэк расказвае, што ён насамрэч не сатана, а яшчэ, што душа малога ў бяспецы праз ягонае добрае жаданне. Таксама ён кажа, што бацькі хлопчыка сышліся самі па сабе, без удзелу цёмных сілаў, таму ягонае трэцяе жаданне скасоўваецца. Замест яго Джек Блэк выконвае тое, што Ліам пісаў у сваім лісце да санты сатаны. На наступны дзень наступае раство. Малы прачынаецца і спускаецца ў гасцінную. Там ён разумее, што аказаўся ў новым доме, а таксама бачыць свайго ўваскрослага малодшага брата і радасных бацькоў. Не паспявае Ліам усвядоміць вяртанне брата, як яму тэлефануе сябар. Той кажа, што ўжо дамовіўся з Эмай, каб тая дала Ліаму другі шанец. Маўляў, у яго ж брат мёртвы, пашкадуй хлопчука. Ліам не разумее, як будзе тлумачыць, што яго брат уваскрос. І фільм заканчваецца. І што ў выніку? Вельмі зацягнуты і нудны сямейны фільм з сапраўды цікавай задумай і выдатным выкананнем гэтай задумы. Джек Блэк у гэтай ролі у цэлым не дужа адрозніваецца ад Джека Блэка ў амаль любой іншай ролі. Але гэтага і не трэба. Вобразу добрага чорта няўдахі ён выдатна пасуе. І аказаўся б праект у руках каго-небудзь з Adult Swim, у якога ўжо быў камедыйны серыял пра чарцей, выйшла б выдатнае кіно, але трэшовае, а не сямейнае. І у сямейнасці найвялікшая праблема фільма. У такой хрысціянскай краіне, як Амерыка, проста нельга звязаць каляды з сатаной. Фільм гэта робіць, але каб застацца сямейным, дае сатане мінімум экраннага часу. І гэта магло б і не быць праблемай. У тым жа Бітлджусе персанаж, у гонар якога названы фільм, ёсць на экране ўсяго 17 хвілін з паўтарагадзіннага хранаметражу, прычым у абедзвюх частках. І там гэта працуе, бо паміж часткамі з Бітлджусам у нас забаўная інтэракцыя цікавых персанажаў, кожны з якіх мае выразную асабістасць. Што мы можам усвядоміць пра персанажаў дарагога Санты пасля прагляду? Тое, што маці тыповая маці з гіперапекай, бацька тыповы бацька, які лічыць сына лашком, галоўны герой звычайны лашок без характару, які спрабуе яго ў сабе выпрацаваць, яго крашыха
проста добрая дзяўчынка, а сябар проста сябар. Адзіны хоць чымсьці цікавы персанаж гэта чорт у выкананні Джека Блэка, але будзем шчырымі, ён і блізка не Майкл Кітон. Карацей, лепш паглядзіце «Адзін дома», «Крамку за рагом», «Амерыканскага псіхапата» ці яшчэ які-небудзь фільм з тых, што мы агучылі. Гэты год у нас быў вельмі насычаны на розныя пераклады і агучкі. Мала было іх, я яшчэ і пачаў здымаць вось гэтае відэа для Ютуба. І за магчымасць гэта ўсё рабіць я дзякую вам, шаноўныя гледачы. Без вас гэта ўсё не мела б сэнсу. Асаблівы дзякуй шаноўным спонсарам, якія падтрымліваюць мяне на Патрэоне, тэлеграм-каналу «Выява пустэчы», Дмітрыю Ляўковічу, Кінакіпе і Івану Бахціну. Сустрэнемся ў наступным відэа ў 2025 годзе.